ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! І я ведаю, з чаго мы сёння пачнём. Кася, ты падрыхтавала нейкі сюрпрыз? О, сюрпрызаў у мяне заўсёды колькі заўгодна. Я такая фантазёрка! І такая сціплая. Ведаеш што, Лесік? Ну, пачалося. Кася, давай лепш свой сюрпрыз, пакуль вы не пасварыліся ў самым пачатку праграмы. Правильно, Вара, не буду звяртаць увагі на тых, хто... Кася, дык што за сюрпрыз? Зараз жа канікулы, правильно? Вядома, так. Значыць, і вольнага часу у нас значна больш. У каго я, Кася? Ва ўсіх. Табе, разумнік, таксама нядрэнна будзе ад кніжак крыху перадыхнуць. Ты так лічыш? О, упэўнена. І наша праграма павінна стаць больш забаўляльнай. Цікавая прапанова. І што мы павінны зрабіць? О, вельмі простую рэч. Паказваць больш мульцікаў. Кася, А спрачацца будзеш. а вось і не буду. Мультфільмаў много не бывае. Цудоўна, што вы хаця б на гэтую тэму не спрачаецеся. Калі ўсе згодныя, хопіць марнаваць час на размовы. Лесік, уключай першы мульцік. І помніце, сябры, сёння іх будзе многа. Так што не адыходзьцеся далёка ад экранаў. Цудоўна! Мульцік паглядзелі. Што будзем рабіць далей, Кася? Як што? Весці добраранак па маім плане. І што ты запланавала далей? О, як што? Ты яшчэ пытайся, Вара. Здагадайцеся з першага разу. Прапануеш яшчэ адзін мульцік паглядзець? А што? Вам не падабаецца такі план? Ды падабаецца, Кася, падабаецца. Толькі давай дамовімся, пасля мультфільма пазнаёмімся з кім-небудзь цікавым. Кася, не спрачайся, калі ласка. Знаёміцца са звярамі і птушкамі цікава, як і глядзець мульцікі. Добра, угаварылі. Значыць, зараз мульцік, а потым цікавае знаёмства. Так што не пераключайцеся. Ой, як мне падабаецца сённяшні добраранак. Можа, яшчэ адзін мульцік паглядзім? Не, Кася, мы дамаўляліся. І зараз у нас па плане цікавае знаёмства. Добра, толькі тады і я буду выбіраць, з кім мы сёння пазнаёмімся. Мы згодныя. Тады цішэй. Што здарылася, Кася? Нічога, проста мы можам спудзіць новага знаёмага. І хто ж такі палахлівы? Напэўна, хтось зусім маленькі. Наадварот, вялізны, але асцярожны. Дык давайте хутчэй знаёміцца з асцярожным веліканам бліжэй. Пагадзіцеся, нечаканая сустрэча з ласём уражвае. Па-першае, аказваецца, гэта вельмі буйная жывёла. Не паспрачаешся. Па-другое, здзіўляе яго асцярожнасць. Нягледзячы на габарыты, лось паводзіць сябе настолькі ціха, што можна не заўважыць яго, нават калі знаходзіся ўсяго ў некалькіх метрах. Кася, а нам побач з гэтымі веліканамі бяспечна знаходзіцца. Абсалютна! На самой справе ласі нясмелыя і лагодныя. Характар у іх зусім не агрэсіўны. Гэта здорава. А той вялізны звер з такімі моцнымі рагамі мог бы напалохаць любога. Па памеры рагоў у самцоў ласёў няма канкурэнтаў сярод млекакормячых. Размах рагоў даходзіць амаль да 2 метраў, а вага дасягае 30 кілаграмаў. Ну і ну, насіць такі цяжар на галаве. А чаму ў некаторых ласёў рагоў няма? Гэта самкі. У іх рогі сапраўды адсутнічаюць. Цікава, а чым харчуюцца ласі? Напэўна, такім веліканам патрабуецца вельмі многа ежы. Сапраўды нямала. Улетку дарослы самец з'ядае да 35 кілаграмаў расліннай ежы. Узімку да 15 кілаграмаў. Вось гэта апетыт. Менавіта таму у ежу ідзе ўсё, што расце. Лісце, лішайнікі, мох, трава. Жывёл можна ўбачыць на просеках, дзе яны з апетытам уплятаюць скрыпень альбо шчаўе.
Нейкая сумная дыета атрымліваецца. Ніякіх табе прысмакаў. Не переживай, ядуць ласі і смачненькае. Лясныя ягоды і грыбы не грэбуюць нават мухаморамі, але выключна ў лячэбных мэтах. Якія разумныя жывёлы. І даволі трывалыя. За дзень могуць прайсці до 15 кіламетраў. А навошта ім столькі хадзіць? Ну, напрыклад, у пошуках солі. Ласям, як і іншым парнакапытным, соль неабходна. Значыць, яны шукаюць саланчакі. Альбо выходзяць на дарогі, каб злізваць соль, якой пасыпаюць трасы падчас галалёду. Кася, дзякуй за цікавае знаёмства з такімі велічнымі жывёламі. Ганаруся, што гэтых волатаў можна сустрэць у Беларусі. І цудоўна, што ў нас атрымалася ўбачыць ласёў так блізка. Вам спадабалася? Значыць, я малайчына. Малайчына. І заслуговую мультфільм. Буду глядзець яго разам з вамі і гледачамі. Мы згодныя. А пасля мультика я хочу пазнаёміць вас з унікальнымі музыкантамі. Ого! А на якіх інструментах яны іграюць? Гэта спевакі і кампазітары, прычым з жывёльнага свету. Здорово! Я за. Гэта птушкі? А, сярод іх ёсць выдатныя спевакі. Зацікавілася, Кася? Не, давай спачатку мультик паглядзім, а потым я ўсё раскажу. Так што цярпі, Кася. Мультфільм, сябры. Ой, ну нарэшце, мультик скончыўся. Што я чую, Кася? Ты чакала, пакуль скончыцца мультфільм? Шчыра кажучы, так. Бо не могла засяродзіцца. Усё думала, хто гэта таленавітыя спевакі і кампазітары з жывёльнага свету. І нікога не ўзгадала, Кася? Так што давай, Вара, расказвай пра сваіх геніяльных жывёл-музыкантаў. І гэта музычныя геніі? О, ты ўпэўнена, Вара? Абсалютна. Ой, яны выглядаюць неяк несур'ёзна. Кудлатыя, з вачамі-гузікамі. Яны больш падобныя на плюшавых мядзведзікаў, чым на музыкантаў. І ўвогуле, хто гэта? Калі не памыляюся, лемуры-індры. Не памыляйся, Лесік. Я чытаў пра іх. Лемуры-індры адзіныя млекакормячыя, акрамя людзей, здольныя складаць рытмічныя мелодыі. Усё так, Лесік. О, здорово! Якія таленавітыя жывёлы! Дык давайте паслухаем іх спевы. Якія пранізлівыя крыкі! І такія гучныя! Правільна прымеціла, Кася. Спевы лемураў-індры чутныя на адлегласці больш за кіламетр. Прабач, Варачка, але мне гэтыя спевы не вельмі падабаюцца. Здаецца, быццам жывёлы выюць. На самой справе з дапамогай такіх гукаў лемуры-індры перагаворваюцца. Напрыклад, сем'і папярэджваюць далёкіх суродзічаў пра небяспеку. Але многія жывёлы так робяць. А ты, Вара, гаварыла, што лемуры унікальныя. І чым жа? Тым, што яны маюць пачуццё рытму. Ну, здзівілі. Многія жывёлы адчуваюць рытм. Напрыклад, папугаі. Я сама бачыла відэа, як папугаі танцуюць пад рытмічную музыку. Слушная заўвага. Яшчэ пад рытмічныя гукі могуць танцаваць сланы, марскія львы, шымпанзэ. Але адна справа адчуваць рытм і зусім іншая самому выдаваць рытмічныя гукі. Дагэтуль лічылася, што толькі дзве жывыя істоты могуць рытмічна спяваць – чалавек і салавей. О, вось яно што! Так што лемуры-індры сапраўды унікальныя, прычым даследаванні іх спеваў працягваюцца. А потым песні лемураў стануць запісваць нотамі і выконваць на канцэртах. Магчыма, так і будзе. А дзе зараз можна пачуць канцэрты лемураў-індры? На востраве Мадагаскар. Ой, далёка, шкада. Тады давайце чарговы мультик паглядзім. Там нам абавязкова хтосьці праспявае замест лемураў. Гаварыла Кася. Мультфільм, сябры.
А зараз будем развітвацца. Ой, шкода. Але мы можем сустрэцца ў парку ці на пляцоўцы. Лета ж, канікулы. Можна увесь дзень гуляць. Сябры, няхай сённяшні дзень пройдзе цудоўна. Карысна і паспяхова. А самае галоўнае – весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым